Які цынічны фокус прыдумалі беларускія ўлады, што не так з апошнімі навінамі пра Лукашэнку, а таксама што вядома пра трагедыю вядомага артыста і скандал вакол загадкавага беларуса. Вітаем, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Яшчэ адно паскудства ад беларускіх уладаў. Высветлілася, што многім вызваленым у сакавіку палітвязням цішком анулявалі беларускія пашпарты. То бок дакумент на рукі аддалі, але ўсе праверкі паказваюць, што ён ужо не дзейны. Гэта зроблена банальна, каб яшчэ больш ускладніць жыццё тым, каго самі ўлады прымусова выкінулі з Беларусі за мяжу. Бо цяпер такі пашпарт немагчыма выкарыстаць ні для ідэнтыфікацыі ў еўрапейскіх банках, ні для заключэння дамоваў, ні для перасячэння мяжы. Да таго ж, усе беларускія рахункі і іншыя акаунты, завязаныя на пашпарт, аўтаматычна будуць заблакаваныя. Таксама людзі будуць вымушаныя звяртацца па жэнеўскія пашпарты ці праязныя дакументы іншаземца, інакш не змогуць перамяшчацца ўнутры шэнгенскай зоны, нават маючы візу. Можна было б падумаць, што несапраўдны пашпарт аўтаматычна азначае страту грамадзянства, але гэта зусім розныя рэчы. Нават паводле рэпрэсіўных правак 2023 года ў адпаведны закон, каб пазбавіць грамадзянства беларуса па нараджэнні, патрэбны завочны прысуд і факт ухілення ад выканання пакарання за мяжой. Палітвязні пад гэтыя крытэрыі не трапляюць, іх судзілі вочна, яны фізічна знаходзіліся ў зняволенні і былі вызвалены ўладамі. Але адметна таксама, што ануляванне пашпартоў – гэта новы фокус лукашэнкаўцаў. Раней такога яны сабе не дазвалялі. Лукашэнку працягваюць клікаць у ЗША, але з'явіўся нечаканы нюанс. Трамп зноў публічна запрасіў беларускага кіраўніка ў госці, але ўжо не ў сваю асабістую рэзідэнцыю, як паведамлялася раней, а толькі на пасяджэнне Рады міру. Цікава, што лукашэнкаўскія медыяпрычнікі тым часам хвалююцца і раяць яму нікуды не ехаць, а сядзець дома, а то ёсць верагоднасць паўтарыць лёс Мадура. Толькі таго забралі з рэзідэнцыі, а тут Лукашэнка ўвогуле сам прыедзе. Адпаведны пост, напрыклад, апублікаваў правладны палітолог Алексей Дермант, маўляў, даверу штатам няма і рызыкаваць бяспекай Лукашэнкі не варта. Ці прыслухаецца да яго адрасат, невядома, але ж тут цікава, як успрымае світа свайго начальніка. У яго арышт яны вераць хіба не больш, чым у яго легітымнасць. Міф пра працавітага Лукашэнку канчаткова зруйнаваўся, і апошнім часам выхадных у яго стала нашмат больш, чым працоўных дзён. За сакавік Лукашэнка правёў на публіцы не больш за 15 дзён, прычым сустрэч ці нарадаў з іх было і таго менш. Астатняе гэта мерапрыемствы тыпу ўручэння ўзнагарод жанчынам ці паездкі ў Макбай. А пачынаючы з 21 сакавіка Лукашэнка ўвогуле працаваў толькі 3 дні з 10. Злятаў на двое сутак у паўночную Карэю, пасля сустрэўся з кіраўніком Чукоткі і ўсё на тым. Раптоўна сканаў вядомы артыст, зорка перадачы «Маскі-шоу» Уладзімір Камароў. Імя вам можа нічога і не скажа, але знешне вы яго дакладна пазнаеце. Камароў пайшоў з жыцця 29 сакавіка ў Адэсе. Паводле інфармацыі калег, прычынай стала сардэчная недастатковасць. Камарову быў усяго толькі 61 год. Новая ідэя ўладаў, якая не вельмі парадуе беларусаў. Цяпер чыноўнікі хочуць індэксаваць стаўкі падаткаў у беларускіх рублях адносна інфляцыі. Прасцей кажучы, калі інфляцыя склала 7%, то і падатак на нерухомасць альбо транспарт вырасце на гэтую лічбу таксама. Калі ўвядуць такія нормы, дакладна невядома, але падобна, што законапраект будзе разгледжаны цягам гэтага года. У Гомельскай вобласці ў непасрэднай блізкасці ад мяжы з Украінай рыхтуецца новы этап маштабнага будаўніцтва вайсковага аб'екта. Абвешчаны тэндэр не змяшчае аніякай падрабязнай дакументацыі, аднак флагшток ідэнтыфікаваў гэты праект як новы вайсковы палігон. Агулам на яго выдаткуюць ажно 400 мільёнаў рублёў. На будоўлю закладваюць год. Па планах улады палігон мусіць з'явіцца да 15 красавіка 2027 года. Тым часам маштабная праверка ў беларускім войску
цяжку, якая пачалася яшчэ ў студзені, не скончылася і па сёння. Як расказваюць парталу «Зеркало» сваякі некаторых военноабавязаных, многіх мужчын, якіх забралі на зборы ў лютым, яшчэ ўтрымліваюць на палігонах. Калі гэта ўсё скончыцца, ніхто дакладна не ведае, але па законе працягласць такіх збораў можа складаць да 60 сутак. То бок мужчын могуць утрымліваць на палігонах ажно да сярэдзіны красавіка. Дзіўны беларус з выдуманай біяграфіяй аказаўся ў цэнтры скандала. Ян Чурыловіч пазіцыянаваў сябе як рэпрэсаванага лідара беларускай апазіцыі, хоць ім не быў, а пасля як паспяховага эканаміста і нават стаў дарадцам топавых польскіх палітыкаў. Але значная частка ягонай біяграфіі выклікае сур'ёзныя сумневы. Усё пачалося са скандала вакол польскай навукоўцы Вольгі Маленкевіч, якая заснавала кампанію па вытворчасці інавацыйных сонечных батарэй. Тэхналогія выклікала вялікія надзеі, яе называлі патэнцыйнай рэвалюцыяй у фотаэлектроніцы, а саму Маленкевіч другой Марыі Складоўскай-Кюры. Але ж да паўнавартаснай прамысловай вытворчасці і выхаду на спажывецкі рынак так і не дайшло, і ўсё скончылася разборкамі Маленкевіч з інвестарамі, якія ўкладалі грошы ў яе кампанію. Дайшло да таго, што Маленкевіч публічна абвінавацілі ў сувязі з усходнімі службамі. Тут і ўсплыў той самы 52-гадовы Ян Чурыловіч, які апошнім часам быў блізкі і да Маленкевіча, да яе кампаніі. Чурыловіч расказвае пра сябе наступнае. Скончыў эканамічны факультэт Варшаўскага універсітэта, дзе пазней атрымаў ступень доктара. Вывучаў паліталогію ва ўніверсітэце штату Нью-Йорку, США, права ў King's College London і дыпламатыю ў Оксфордскім універсітэце ў Вялікабрытаніі. А затым ужо як грамадзянін Рэспублікі Польшча працаваў у Брусэлі на польскіх міністраў Януша Анышкевіча, Браніслава Гереміка і Яна Кулакоўскага. Таксама Чурыловіч хваліцца, што ад імя Сусветнага банка працаваў галоўным дарадцам міністра фінансаў Украіны, удзельнічаў у перамовах з міжнародным валютным фондам і сумесна з польскім міністэрствам унутраных спраў курыраваў дапамогу польскага ўрада для Украіны. Гучыць такая біяграфія вельмі сур'ёзна, але журналісты польскага выдання «Жэч Паспаліта», якія некалькі месяцаў правяралі гэтыя звесткі, прыйшлі да высновы, што як мінімум частка гэтага аповеду не пацвярджаецца. У Варшаўскім універсітэце паведамілі, што Чурыловіч там доктарскай ступені не атрымліваў. Таксама высветлілася, што ва універсітэцкіх рэгістрах адсутнічаюць пацверджаныя запісы аб поўным завяршэнні Чурыловічам эканамічнай адукацыі, нягледзячы на яго заявы аб заканчэнні вучобы і атрыманні дыпломаў. Акрамя таго, ва універсітэцкіх запісах ён увогуле пазначаны як грамадзянін Расіі. Пры гэтым сам Чурыловіч настойліва прадстаўляе сябе як былога беларускага апазіцыянера, сябра БНФ і ураджэнца Століна. Калі журналісты паспрабавалі атрымаць тлумачэнне непасрэдна ад Чурыловіча, то ён адмовіўся адказваць на пытанні пра адукацыю і грамадзянства. У выніку высветлілася, што ён і праўда трохі ўдзельнічаў у апазіцыйнай дзейнасці ў Беларусі, але пра рэпрэсіі супраць яго нічога не вядома. А ў Польшчу Чурыловіч перабраўся яшчэ ў канцы 90-х. Праца ў еўрапейскім парламенце была сапраўднай і стала для Івана Чурыловіча трамплінам у бізнес, перадусім у сферу энергетыкі і сыравіны. А былыя калегі па еўрапарламенце апісваюць яго як чалавека, які актыўна выбудоўваў міжнародныя сувязі, але пры гэтым выклікаў пытанні ў частцы лаяльнасці і самастойнасці. Паведамляецца, што ён адначасова мог быць уцягнуты ў розныя палітычныя групы ў Еўропе, уключаючы канкуруючыя палітычныя лагеры. Цяпер жа інвестары Вольгі Маленкевіч упэўненыя, што менавіта ўплыў Чурыловіча прывёў да краху планаў па выратаванні кампаніі. Сама Вольга заявіла, што мужчына не мае аніякай сувязі з яе дзейнасцю. Але хоць гэта адкрыта і не прагаворваецца, выглядае, што менавіта загадкавага беларуса і падазраюць у той ці іншай сувязі з нейкімі ўсходнімі службамі, што б не азначала гэтая фармулёўка. Ці гэта праўда, ці ўсяго толькі пустыя чуткі, стане вядома ўжо хутка. Цяпер асобу Чурыловіча правяраюць спецслужбы Польшчы. Дзятлаўскі дальнабойшчык паехаў ваяваць за Расію з білетам у адзін кірунак. Андрэй Кажала яшчэ падлеткам ледзь не забіў чалавека, адбіраючы ў яго грошы разам з падзельнікамі. За гэта атрымаў 9 гадоў калоніі.
Кажала выйшаў на волю ў 20-м годзе і уладкаваўся працаваць кіроўцам грузавіка, а пасля невядома якім чынам завербаваўся ў акупанты і трапіў у роту, якую цяпер перамолваюць у так званых мясных штурмах. Скончылася ўсё чакана. Па апошніх звестках беларускае ІП «Кажалы» было закрыта 19 сакавіка 2026 года праз факт смерти. Дикая гісторыя ў беларускай сталіцы. Арандатар забіў гаспадыню і выставіў яе кватэру на продаж. Падрабязнасці сталі вядомыя, калі сын, які жыў за мяжой, доўга не мог звязацца са сваёй 65гадовай маці і падняў трывогу. У кватэры жанчыны знайшлі дзіўнага квартаранта, і ён расказаў, што гаспадыня перабралася да сябра дзяцінства ў Слуцк, а яму, маўляў, спачатку даручыла прыглядаць за сваёй мінскай кватэрай, а пазней зусім прадала яму трохпакаёўку побач з паркам чалюскінцаў усяго за 30 000 даляраў. Пазней стала вядома, што мужчына спрабаваў хутка і танна перапрадаць жыллё, але адмаўляўся ад здзелкі, калі пакупнікі прасілі сустрэчы з гаспадыняй, а яго генеральная давернасць аказалася ліпавай. У выніку арандатар прызнаўся, што забіў гаспадыню кватэры яшчэ амаль год таму. Паводле яго ў іх адбыўся нейкі канфлікт і жыхар яе ударыў, пасля чаго тая ўпала і не змагла падняцца. Замест того, каб аказаць дапамогу, квартарант лёг спаць, а раніцай выявіў, што гаспадыня не дыхае. Спалохаўшыся, мужчына спачатку збег, а затым прыдумаў план. Ён загарнуў цела ў парніковую плёнку, уначы падагнаў сваю машыну да балкона, кватэра знаходзілася на першым паверсе, і праз акно скінуў цела ў адкрыты багажнік. Аўто пакінуў на паркоўцы і стаў чакаць. Праз некалькі дзён паехаў на аўтамабілі ў лес недалёка ад вёскі Гатава, дзе і закапаў сваю ахвяру. Пасля мужчына вярнуўся ў кватэру і працягнуў там жыць, але падзеі, якія адбыліся ў трохпакаёўцы, не давалі яму спакою. Тады ён прыдумаў афёру з даверанасцю. У вёсцы адшукаў пенсіянерку, падобную на забітую гаспадыню, і адправіўся да натарыуса ў Капыль. Але вось бяда, жанчына працягнула спецыялісту чужы пашпарт, ды выпадкова назвала сваё сапраўднае прозвішча, чым выклікала падазрэнні. Тады парачка хутка сышла і правярнула той жа фокус у іншага натарыуса, ужо ў Слуцку. Там усё прайшло гладка, але заключыць дамову па даверанасць не атрымалася праз нечаканы нюанс. Аказалася, што гаспадыня знаходзілася на ўліку ў псіханеўралагічным дыспансеры і павінная была з'явіцца асабіста, каб пацвердзіць здзелку. Тады забойца збыў кватэру знаёмаму, які не задаваў пытанняў, а той ужо паспрабаваў рэалізаваць жыллё ад свайго імя. Але ўсім планам перашкодзілі аператыўнікі. Па выніку квартарант чакае суда ў СІЗА. На яго заведзеныя крымінальныя справы за забойства і махлярства. Апошнім часам мы чулі шмат гісторый, як ашуканцы разводзяць беларусаў, але гэтая жыхарка Мінска пераплюнула ўсіх. 48гадовая жанчына паверыла званкам нібыта ад Нацбанка і сілавікоў і за 2 дні аддала махлярам ажно 490 000 рублёў. На трэці дзень ашуканцы пераканалі ахвяру, што яе аўто выстаўлена зламыснікамі на аукцыён і ў далейшым будзе лічыцца ва ўгоне. Каб пазбегнуць праблем, жанчыне параілі тэрмінова прадаць машыну, што яна і зрабіла. А выручаныя 45 000 рублёў мінчанка таксама аддала кур'еру аферыстаў. Тым часам міліцыя папярэдзіла беларусаў пра новую махлярскую схему, звязаную з тэлеграмам. Зламыснікі распаўсюджваюць нібыта новую версію папулярнага месенджера, якая, маўляў, працуе без інтэрнэту праз радыёчастоты. Насамрэч гэта падман. Такой версіі месенджера ў прыродзе не існуе. Уся гэтая прыдумка служыць толькі для таго, каб завабіць даверлівых людзей у пастку ашуканцаў. Тым, хто ім паверыў, махляры дасылаюць спасылку на мабільную праграму і прапануюць яе ўсталяваць. Пасля гэтага яны атрымліваюць доступ да даных карыстальніка, а тады ўжо могуць узломваць аккаунты і перахопліваць коды доступу. Важна цвёрда запомніць, што Telegram не можа працаваць без інтэрнэту, а таму ні ў якім разе не спампоўваць падазроныя праграмы і не пераходзіць па невядомых спасылках. У Крупскім раёне заўважылі мядзведзя-гіганта. Відэа, апублікаванае беларускім таварыствам паляўнічых і рыбаловаў, хутка разышлося ў садсетках, выклікаўшы актыўнае абмеркаванне. Мяркуецца, што гэта дарослы самец, які аглядае сваю тэрыторыю. Праўда, многія адзначылі, што відэа выглядае амаль як кадры з фільма жахаў. Мядзведзі ў Беларусі часцей за ўсё сустракаюцца ў паўночных і паўночна-ўсходніх рэгіёнах, асабліва ў Віцебскай вобласці. Аднак апошнія гады яны ўсё часцей
з'яўляюцца і ў паўночных раёнах Міншчыны. Гэта звязана з паступовым аднаўленнем папуляцыі і павелічэннем колькасці жывёл. Звычайна мядзведзі выбіраюць глухія лясныя тэрыторыі з балотамі, рэкамі і азёрамі, дзе менш людзей і дастаткова корму. Таму сустрэчы з імі найчасцей адбываюцца ў малакранутых чалавекам прыродных зонах. Вось такія навіны, ну а пакуль што падпісвайцеся на канал, ставце свае лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. Ну і, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.